10-й тур Беларусьбанк вышэйшай лігі атрымаўся бадай што самым нізкавыніковым за апошні час у айчынным футболе. Аднак гэта не перашкодзіла БФФТБ скласці традыцыйны, хай сабе і скарочаны, спіс самых эфектных стрэлаў уикенду. На 4-м месцы індывідуальныя высілкі Владзіслава Клімовіча, які зафіналіў Міха Гарапеўшык, цэнтральны абаронца, што на пачатку кар'еры спрабаваў сябе ў якасці форварда. Трэцяя пазіцыя за Мікалаем Янушам. Яго 99-ы гол у вышэйшай лізе быў аформлены пасля кудавога ў выкананні Дзмітрыя Камароўскага. Другое месца аддаму Андрэю Сарокіну, які трапным стрэлам падвёў вынік дынамічнаму контрнаступу гарадзеі. Пераможцам жа тыдня прызнаем паўабаронцу Руха Паўла Сядзько, які файным гарматным стрэлам прынес перамогу берасцейцам у змаганні з футбольным клубам Мінск.